Па-сапраўднаму навагодняя казачная атмасфера адчуваецца ў парку жывёл Дипрыз ужо на ўваходзе. Паўсюль хараство навагодняга ўбрання, мноства арыгінальных фотазон, утульныя цёплыя кафе, шматлікія аніматары і яскравыя канцэртныя праграмы, падрыхтаваныя творчымі калектывамі Баранавіцкага района. Многі самі пускаюцца ў скокі. Асаблівасць гэтага цудоўнага месца ў тым, што тут можна ўбачыць і нават дакрануцца да шэрагу рэдкіх і экзатычных жывёл і птушак, некаторыя з якіх нават прадстаўлены ў Беларусі ў адзіным экземпляры. Да прыкладу, ослікі і баранчыкі ў кутку, прысвечаным калядам, зусім ручныя. В этом году парк животных Диприз впервые открыл свои двери в тестовом режиме для массовых посещений. И накануне новогодних праздников мы решили подарить гостям нашим новогоднюю сказку. Во время путешествия в царство Деда Мороза наших гостей ждет множество сказочных персонажей, сюрпризов, конкурсов, а также подарков от Деда Мороза. У падарожжа да Деда Мороза дзеці і дарослыя адпраўляюцца на аўтобусах. Тэрыторыя парка вялізная, каля 200 гектараў. Таму па дарозе ёсць на што паглядзець. Тут можна сустрэць грацыёзных ламаў, аленяў, кенгуру, зубраў і іншых жывёл. Розныя казачныя персанажы даюць дзецям падказкі, як выратаваць Деда Мороза, якога зачараваў злы ледавік. Вызваліць дзеда просіць і Снягурка, якая чакае ўсіх на лясной палянцы. Для гэтага трэба паўдзельнічаць у мностве конкурсаў і спаборніцтваў, але дзеці спраўляюцца на ўра. А вот и дедушка! Очень классно, много народа собралось здесь, все красиво сделано. Я сюда обязательно еще приеду в следующем году. Очень интересные животные, красивые, очень хорошая постановка, сказка. Все очень понравилось. Канешне, не абыходзіцца без традыцыйнага карагода з Дедом Морозом і Снягуркай, а таксама без салодкіх падарункаў. І гэта яшчэ далёка не ўсе цуды. На этой неделе с 16 по 20 декабря парк животных Диприз совместно с горисполкомом и райисполкомом проводит благотворительную акцию под названием «Новогодняя сказка» для всех, кто верит в чудеса, в рамках которой нас смогут бесплатно посетить многие категории, в том числе многодетные семьи, инвалиды всех групп, дети-сироты и другие категории. Проект «Новогодняя казка» будзе доўжыцца до 13 студзеня. Наведаць парк жывёл Дипрыз можна штодзень з 9 до 19 гадзін. Увечары тут паўсюль запальваюцца навагоднія агні, ці хацяць ліхтарыкі, з'яюць гірлянды і іншая ілюмінацыя. Паўсюль тут вясёлыя песні, танцы і карагоды. Па-сапраўднаму навагодні настрой усім забяспечаны. Мы приехали сюда и находимся под большим впечатлением. Это замечательное место, очень красиво, обалденно, у меня нет слов. Приглашаем всех в Диприз парк на новогоднюю сказку!